У які тупік зайшоў Александр Лукашенко, які новы закон абяцае яго малады міністр, а таксама якім чынам беларускія спецслужбы пацвердзілі сур'ёзную праблему. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко сам прыдумаў сабе праблему. Сёння ён сабраў прэзідыум усебеларускага народнага сходу. Там цяпер увесь колер лукашэнкаўскай сістэмы. Чыноўнікі як дзейныя, так і былыя. Пяткевіч, Качанова, Ермакова, Каранік, Сергіенка, Круты і шмат хто яшчэ. Калі коратка, то Лукашенко падобна сам сябе загнаў у тупік, бо ён даў гэтаму народнаму сходу самыя шырокія паўнамоцтвы, але цяпер і сам не ведае, як арганізаваць тое, каб гэты сход нікому не замінаў. Першапачаткова меркавалася, што ўсебеларускі народны сход будзе выкарыстаны для транзіту ўлады, але гэтага не адбылося, бо Александр Лукашенко працягнуў у лютым сваё прэзідэнцтва. Але згодна з новай канстытуцыяй сход атрымаў даволі сур'ёзныя паўнамоцтвы, нават пераймаючы частку функцый прэзідэнта і іншых органаў улады. Цяпер жа Лукашенко, здаецца, і сам не ведае, што з гэтым усім рабіць, і патрабуе, каб для УНС знайшлі яго месца ў сістэме. Всебелорусское народное собрание должно занимать свою нишу в государстве и не вмешиваться в компетенцию других государственных органов. Нельзя породить новое совещание, переписку, формализм, и главное, не должно быть сталкивания лбами одних органов власти с другими и все вместе с Белорусским народным собранием. Другая сустрэча ў Лукашэнкі прайшла з мужам яго даўняй паплечніцы. Гаворка пра Валянціна Рыбакова, гэта шматгадовы прадстаўнік Беларусі ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Па сумяшчальніцтве Рыбакоў з'яўляецца мужам Наталлі Пяткевіч, лукашэнкаўскай жалезнай ледзі. 10 гадоў таму яна была адным з самых уплывовых чыноўнікаў Беларусі, але пасля была звольненая па чутках за тое, што дазволіла пранкерам дазваніцца да свайго начальніка. Праз 10 гадоў у 24-м годзе Лукашенко ці то забыўся на старыя крыўды, ці то проста яму спатрэбіўся злой геній Пяткевіч перад прэзідэнцкімі выбарамі. Як бы там ні было, Лукашенко нечакана вярнуў Наталлю Пяткевіч ва ўладу і зноў даў ёй пасаду ў сваёй адміністрацыі. Цяпер жа з мужам Пяткевіч Лукашенко абмеркаваў сітуацыю ў ЗША. Менавіта там жыве і працуе Рыбакоў, прычым звярніце ўвагу на наступнае відэа. У ім Лукашенко зноў фамільярна называе Трампа Дональдам, нібыта яны сябры ці то прыяцелі. Падобна, што чакаючы ад яго карысных для сябе рашэнняў. Раней, згадваючы Байдена, Лукашенко такого себе не дозволял. Несколько слов о ситуации в Соединенных Штатах Америки после президентских выборов и о президенте Соединенных Штатов, если есть у вас такие впечатления и информация соответствующая. Ну и что происходит в Организации Объединенных Наций. Надо отдать должное, Дональд так это солидно встряхнул некоторые международные структуры, как это отозвалось в Организации Объединенных Наций, ну и другие вопросы, которые касаются Беларуси в связи с этим. У Беларусі ўвядуць больш жорсткія патрабаванні да настаўнікаў. Як заявіў міністр адукацыі Андрэй Іванец, улады распрацоўваюць законапраект, які будзе вызначаць крытэрыі для педагогаў. У ім будуць прапісаны ўмовы, пры якіх чалавек не зможа працаваць настаўнікам. Напрыклад, працу педагога забароняць тым, хто мае злачынствы ў сферы распаўсюджвання наркатычных сродкаў, а таксама тым, хто прыцягваўся да адказнасці за палітыку. Акрамя таго, дзяцей плануюць абараняць ад шкоднай інфармацыі. Для гэтага, па словах міністра, з кандыдатам на працу настаўнікам будуць праводзіць псіхалагічную гутарку. Дэсант прапагандыстаў Лукашэнкі высадзіўся ў Мелітополі, украінскім горадзе, які цяпер акупаваны расіянамі. Цяпер туды прыехалі ажно некалькі сумна вядомых персанажаў. Гэта прапагандыст Рыгор Азаронак, дэпутат і кіраўнік нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін і прарасійскі актывіст Сяргей Луш. Прычым Азаронак нават нацягнуў вайсковую фліску з чэрапам колераў лукашэнкаўскага сцяга на плячы. Камічнасці і дадае паведамлення мясцовых калабарантаў. Яны пахваліліся, што абмеркавалі з лукашэнкаўскай дэлегацыяй эканамічнае супрацоўніцтва, рэалізацыю тавараў з акупаванай Запарожскай вобласці на беларускім рынку і пастаўкі беларускай тэхнікі. Праўда, ніхто з гасцей не мае ніякага дачынення да вырашэння эканамічных пытанняў. І Азаронак, і Гігін, і Луш не міністры і не чыноўнікі, а звычайныя прапагандысты Лукашэнкі.
Беларускія спецслужбы фактычна пацвердзілі бяду. Гаворка ідзе пра падзенне расійскага дрона ў Хойніках. Ён упаў 9 лютага проста ў цэнтры горада побач з райвыканкамам. І ўлады і сілавікі пра гэта маўчалі, але ж інфармацыю агучыла незалежнае выданне «Флагшток». І цяпер у тэлеграме раптам з'явіўся фальшывы бот гэтага выдання. Самі журналісты падкрэсліваюць, што ніякага дачынення да бота яны не маюць, але ж яго мэта зразумелая. З дапамогай бота спецслужбы і сілавікі будуць заводзіць новыя крыміналкі на апанентаў Лукашэнкі. Гэта, умоўна кажучы, такая страшная рыбалка. Сілавікі заводзяць бот і чакаюць, пакуль нехта клюне, паведаміць пра здарэнне альбо проста паскардзіцца на ўладу, думаючы, што піша незалежным журналістам. Далейшы алгарытм сумны і вядомы. Такога чалавека чакаюць уварванне сілавікоў, жорсткае затрыманне, крыміналка, суд і хутчэй за ўсё калонія. Гродзенская даносчыца Вольга Бондарова, якая ваюе з беларускай мовай, васількамі і прэзерватывамі на касах, за жыццё паспрабавала сябе ў некалькіх розных сферах. Але апошняе яе месца працы вас дакладна здзівіць. Вользе Бондаровай 42 гады. У 2022 годзе яна раптам паступіла ў педагагічны універсітэт на спецыяльнасць беларуская мова і літаратура, але працягвала працаваць і была адказным сакратаром у газеце пра ўладных беларускіх камуністаў. Адтуль яе выгналі ўлетку 24 года і аказалася, што пасля кар'ера даносчыцы зрабіла нечаканы паварот. Журналісты партала «Зеркала» з дапамогай кіберпартызанаў даведаліся, што апошняе з вядомых месцаў працы Вольгі Бондаровай гэта кругласуткавая сауна Вінтанера ў Мінску. Там Бондарова прапрацавала як мінімум 5 месяцаў у 2024 годзе, але якую пасаду яна там займала, невядома. Гэтая сауна вельмі цікавае месца. Паслугі ў ёй такія самыя, як і ў канкурэнтаў, але кідаецца ў вочы здымак пакойчыка з двухспальным ложкам. Відаць, для кліентаў, якія стаміліся, але не любяць спаць у адзіночку. Іншыя сауны не маюць такіх бонусаў, ці прынамсі іх не афішуюць. Але ж галоўнае тут гэта персона уладальніка той сауны. Дырэктар кампаніі «Вінтанера Плюс» гэта Анатоль Бамбіза, вядомы член камуністычнай партыі Беларусі. Пра яго бізнес-поспехі асабліва ніхто не чуў, а вось любоў Бамбізы да даносаў адзначыла нават мінская міліцыя. Вядома, як мінімум, пра 4 яго звароты да сілавікоў. Бамбіза паведамляў пра аўтамабіль з бел-чырвона-белым сцягам, скардзіўся на грамадзяніна, які расклейваў налепкі, абураўся лампадкам у памяць пра забітага Рамана Бандарэнку і шмат што яшчэ. За гэта ў 2022 годзе серыйны стукач атрымаў нават грамату ад сілавікоў. Акрамя сауны, камунізма і даносаў, у Бамбізы і Бондарова ёсць яшчэ адзін агульны момант. Яны абое спрабавалі прабіцца ў дэпутаты Мінгарсавета і абое занялі апошняе месца ў сваіх акругах. Прычым гэтую парочку часам можна заўважыць на публічных мерапрыемствах. На адным з фота даносчыкі нават трымаюцца за рукі. Вось яны злева на гэтым здымку. Прычым барацьбітка за сямейныя каштоўнасці Вольга Бондарова замужам і мае дачку. Але пакуль муж зарабляе дальнабойшчыкам у такім ненавісным для Бондаровай Еўрасаюзе, сама яна, як бачым, занятая трошкі іншымі справамі. Страшны канвеер не спыняецца. Цяпер у Мінску вынеслі прысуд Наталлі Ладуцька. Жанчыну затрымалі падчас рэйду сілавікоў у мінулым студзені. Тады КДБ правёў рэйды, допыты і затрыманні супраць амаль 300 членаў сем'яў цяперашніх і былых палітвязняў, якія былі звязаныя з ініцыятывай I Need Help. Гэтая ініцыятыва дапамагала сем'ям палітзняволеных прадуктамі. У выніку сілавікі скарысталіся дадзенымі Е-дастаўкі і атрымалі доступ да тэлеграм-чату сваякоў і былых палітвязняў, пасля чаго прыйшлі з аблавай на ўдзельнікаў гэтай групы і іх знаёмых. Большасць затрыманых гэта былі маці і жонкі палітвязняў, але ж па выніку людзей пачалі вінаваціць у экстрэмізме і пачалі судзіць і тых, хто дапамагаў, і тых, каму дапамагалі. За тыя пакеты з прадуктамі з Еўраопта беларускія жанчыны атрымліваюць рэальныя тэрміны. Цяпер адбыўся чарговы эпізод гэтага страшнага серыяла. Суддзя Уладзімір Арэшка прысудзіў Наталлі Ладуцька 4 гады пазбаўлення волі, а таксама жанчыне далі штраф у 600 базавых велічынь. Гэта 24 000 рублёў. Гэта ўжо не першы суд па справе I Need Help. Раней также асудзілі маці былой палітзняволенай Вольгі Такарчук. Жанчыну прысудзілі да 3 гадоў калоніі. Мінскі пенсіянер нарабіў сабе бяды. 73-гадовы мужчына, які працягваў працаваць, атрымаў паведамленне ў месенджеры ад начальніка. Маўляў, чакай званок з міліцыяй. Неўзабаве пенсіянеру набралі тыя сілавікі. Яны расказалі, што яго банкаўскія рахункі выкарыстоўваюць злачынцы для адмывання грошай. Цяпер, каб выратаваць свае накапленні, іх трэба перадаць у нацыянальны банк.
Як вы ўжо напэўна здагадаліся, і начальнік, і тыя сілавікі былі махлярамі. Але ж Мінчук паверыў ашуканцам і перадаў кур'еру 60 000 даляраў, а затым па далейшых інструкцыях зняў грошы з рахункаў жонкі і дарослых дзяцей. Прычым супрацоўнікі банка заўважылі, што кліент дзіўна сябе паводзіць і спрабавалі перасцярэгчы яго, але ж пенсіянер адмовіўся ім верыць і працягнуў выконваць указанні махляроў. Агулам падмануты мужчына аддаў ашуканцам больш за 110 000 даляраў. Калі стала зразумела, што гэта развод, то справа занялася сапраўдная міліцыя і частку грошай нават паспелі выратаваць. Адзін з кур'ераў не паспеў перадаць сваім куратарам 35 000 даляраў і іх вярнулі пенсіянеру. Астатнія 75 000 хутчэй за ўсё зніклі назаўжды. Пакуль большасць беларусаў баіцца павышэння пенсійнага ўзросту, для некаторых яго наадварот паніжаюць. Праўда, вы наўрад ці будзеце ім зайздросціць. Чыноўнікі вырашылі панізіць на 5 гадоў пенсійны ўзрост для ветэранаў баявых дзеянняў, якія атрымалі статус інвалідаў у мірны час. Такіх у Беларусі больш за 2000 чалавек. Агулам жа ў Беларусі пражывае 21 000 ветэранаў баявых дзеянняў, якія ішлі на тэрыторыі іншых дзяржаў. То бок гэта не ветэраны Другой сусветнай, а, напрыклад, афганцы. З іх 455 чалавек з'яўляюцца інвалідамі вайны. Акрамя таго, такім ветэранам цяпер будуць кожны месяц плаціць дабаўку да пенсіі. Яна будзе роўная памеру мінімальнай пенсіі па ўзросце. З 1 лютага гэта 112 рублёў. Вядомую беларускую тэлевядучую будуць судзіць за палітыку. 17 лютага ў судзе Маскоўскага раёна Мінска будуць разглядаць справу ў дачыненні да Наталлі Мікалаёўны Наважылавай. Ініцыялы жанчыны цалкам супадаюць з данымі знакамітай фітнес-інструктаркі Наталлі Наважылавай. Вы можаце памятаць яе па аўтарскай фітнес-рубрыцы ў ранішніх перадачах на БТ. Цяпер жа Наважылавай інкрымінаваны народны артыкул 342 крымінальнага кодекса. Гэта арганізацыя групавых дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак альбо актыўны ўдзел у іх. Прасцей кажучы, гэта мірныя пратэсты. Цяпер жанчыне пагражае да 3 гадоў калоніі. Лукашенко раздае падарункі. Апошнім часам ён спрабуе актыўна наладжваць адносіны з сярэднім усходам і Афрыкай, і цяпер беларуская дэлегацыя на чале з міністрам замежных спраў Максімам Рыжанковым прыехала ў Ліван. І прыехала туды не з пустымі рукамі. Яны перадалі ліванцам 100 тонн сухога малака і 10 аўтамабіляў хуткай дапамогі беларускай вытворчасці, а таксама віншаванні ад Лукашэнкі кіраўніку краіны Жозефу Ауну, бо на пачатку студзеня ён быў абраны на пасаду прэзідэнта. Шматдзетная мінчанка змагла здзівіць усіх. 43гадовая Алена Осіна нарадзіла дачку, якую назвалі Авігеяй, што ў перакладзе з іўрыту азначае радасць бацькі. Малая стала 14-м дзіцём у сям'і. Агулам у Осіных 9 хлопчыкаў і 5 дзяўчынак. Старэйшай дачцэ Ніне 24 гады, а малодшаму сыну Авеніру усяго 2. Трое дзяцей ужо атрымалі вышэйшую адукацыю і знайшлі працу. 2 студэнты, 5 вучацца ў школе, а астатнія пакуль дашкольнікі знаходзяцца дома з мамай. Памылка скончылася крыміналкай. У Магілёве касір аднаго з банкаў выпадкова аддаў кліенту лішнюю 1000 рублёў, прычым наведнік пералічыў грошы, але ж пра тое, што сума раптам аказалася большай, вырашыў прамаўчаць. Як аказалася пазней дарма, бо калі работнік банка заўважыў сваю памылку, то пайшоў у міліцыю. Кліента хутка знайшлі і затрымалі, і цяпер на яго завялі крымінальную справу. Калі яго дзеянні кваліфікуюць як крадзеж, то мужчына можа атрымаць ад штрафа і да 3 гадоў калоніі. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!